Сёння адзначаецца сусветны дзень валанцёраў, людзей, якія гатовыя прыйсці на дапамогу. З гэтай нагоды ў Гомелі прайшла абласная канферэнцыя найбуйнейшай гуманітарнай арганізацыі краіны – Беларускага таварыства Чырвонага крыжа. Яго напрамкі дзейнасці шырокія – ад сацыяльнай дапамогі да рэагавання на крызісныя і надзвычайныя сітуацыі. Аспекты дзейнасці былі прадстаўлены на выставе ў холе Палаца творчасці дзяцей і моладзі, дзе праходзіла ўрачыстае мерапрыемства. У добрых справах Чырвоны крыж супрацоўнічае з медыкамі, вратавальнікамі і іншымі службамі. У радах добраахвотнікаў абласной арганізацыі каля 2,5 тысяч чалавек. Гэта людзі розных прафесій і ўзростаў, ад школьнікаў да пенсіянераў. Яны складаюць амаль 130 валанцёрскіх груп. Я валанцёр около года. Я вступил в волонтерское движение Красного Креста, потому что во время написания своей диссертации, а также написания своего диплома, я плотно изучал противодействие торговле людьми, международное гуманитарное право, и я решил применить эти знания на практике. В дальнейшем мы планируем создать инициативную группу волонтеров, которые бы также присоединились к нам, к профилактическим мерам по противодействию торговле людьми, создать группу инструкторов, которые бы уже работали самостоятельно. Самым адданым валанцёрам уручылі заслужаныя ўзнагароды, граматы і падзякі. Па словах кіраўніцтва абласной арганізацыі, без гэтых людзей не атрымалася б рэалізаваць дзясяткі важных праектаў.